Сёння апошняя пятніца месяца, а гэта час для чарговага выпуску нашага праекта «Культурная гасцёўня». Нагадаю, яго мы рыхтуем сумесна з аддзелам культуры Навагрудскага райвыканкама, а утульным месцам для нашай гасцёўні стаў дом-музей Адама Міцкевіча. Новы госць, цікавая гутарка, анонс культурных мерапрыемстваў на ліпень і чарговая загадка для вас, паважаныя гледачы. Добрый день, паважаныя гледачы! Сёння чарговы выпуск нашага праекта «Культурная гасцёўня». І яе госць, дырэктар Навагрудскай раённай бібліятэкі Ірына Михайловна Царук. Прывітанне, Ірына Михайловна. Сёння наша з вами размова будзе аб кнізе, аб літаратуры, аб бібліятэцы і аб іх ролі ў сучасным грамадстве. Скажыце, калі ласка, вось калі я была маленькаю, нас у першым класе у першы дзень вучобы настаўніца завяла ў раённую бібліятэку. Сказала, што гэта храм кнігі, і мы ўсе запісаліся і бралі кніжкі з вялікім задавальненнем. Прычым чыталі і ў раённай, і ў гарадской, і ў школьнай бібліятэцы. Ірына Михайловна, раскажыце, калі ласка, Навагрудская раённая бібліятэка зараз гэта што за установа такая? Гэта галоўная бібліятэка раёна, Навагрудская раённая бібліятэка, з яе 19 філіяламі. Гарадскія бібліятэкі і сельскія. Што ж аб'ядноўвае ўсе нашы філіялы з раённай бібліятэкай? Гэта сукупны фонд, які налічвае 329 тысяч экземпляраў. Канешне, каждая сельская бібліятэка і гарадская, і раённая маюць сваі фонды. У раённай бібліятэцы гэта больш кніг, перыёдыкі, ёсць аўдыёвізуальныя, электронныя дакументы, ёсць кнігі, ноты, выяўленчыя дакументы. У першую чаргу мы камплектуемся мастацкай літаратурай. Ну, так па стандартам, што ў такіх публічных бібліятэках, як наша, больш фонда 60% гэта мастацкая літаратура, а 40% гэта галіновая літаратура. Ну, каб нашы гледачы ведалі, што ў бібліятэцы можна чытаць не толькі раманы, вершы, аповесці, апавяданні, тут можна яшчэ і вучыцца. Гэта літаратура па розных галінах ведаў, па эканомікі, праву, гісторыі, філасофіі, педагогікі, ну і гэтак далей. Так што усе запыты, якія выконваюцца ў нашай бібліятэцы, яны выконваюцца і з дапамогай кніг, і з дапамогай артыкулаў з газет і часопісаў, і, канешне ж, з электронных рэсурсаў. А ўвогуле, як часта абнаўляецца кніжны фонд нашых бібліятэк? У мінулым годзе мы набылі 10 900 выданняў. Гэта кнігі з дзяржаўных выдавецтваў, з камерцыйных выдавецтваў, а таксама дары. І ёсць яшчэ кнігі, якія мы атрымліваем па спонсарскай дапамозе. Улічваючы такі выпадак, я сёння хачу падзякаваць, вось у гэтым годзе нам аказаў спонсарскую дапамогу ўжо правід Бел. Гэта кнігі для дзяцей, так што нашы маленькія чытачы будуць задаволены новымі выданнямі. І мы яшчэ сябруем, і такую сяброўскую спонсарскую дапамогу нам аказвае мінскае прадпрыемства «Белгіпс». Там болей ужо фантастыкі, і гэта будзе такім добрай справай для моладзі. У мінулым годзе мы набылі з дапамогай консульства Рэспублікі Польша ў Гродна 199 выданняў на польскай мове. Наогул у такіх раённых бібліятэках, як наша, не прадугледжаны аддзелы замежнай літаратуры. У нас іх такіх кніг на замежных мовах былі адзінкі, а сёння мы маем такі ўдалы фонд. І самая вялікая радасць ад таго, што там можна прачытаць кнігі у арыгінале Адама Міцкевіча. Так што я запрашаю ўсіх людзей, хто можа чытаць на польскай мове, калі ласка, да нас у бібліятэку. Заўсёды было цікава ведаць, ці залежыць чытацкі інтарэс ад, напрыклад, узроста чалавека. Вось, напрыклад, маладыя мужчыны, якой літаратуры даюць перавагу? Ці там, напрыклад, жанчыны майго ўзросту? Неяк вы назіраеце гэта ў бібліятэцы? Так, канешне, ёсць ад узроста залежыць інтарэс чытацкі. Калі мы маладыя, то мы па-іншаму ўспрымаем
кнігу. А калі мы ўжо становімся крыху сталей, мы пераглядаем свае погляды ў гэтай кнігі. Ну, па-другому глядзім на герояў. Вы пытаецеся, што жанчыны больш чытаюць на сённяшні дзень. Гэта вось жаночыя раманы. Ольховскай, Веденскай, Знаменскай. Ну, гэта расійскія аўтары. Мужчыны болей аддаюць перавагу, конечно, дэтэктыўнаму жанру і гістарычнай прозе. Губермана, вось, можа, яшчэ Пелевіна, Пісецкага, нашого Андрэя Пісецкага, якое жыццё таксама было звязана з Навагрудчынай. І мы назіраем яшчэ такі факт, што людзі, якія жывуць у нас, у Наваградку, яны больш хочуць чытаць менавіта пра наш горад. І з задавальненнем мы дапамагаем у гэтым ім. Напрыклад, кнігі Генрыха Далідовіча «Кліч роднага звону». Вялікай папулярнасцю карыстаецца «Злом» Храптовач-Буценёвай у перакладзе нашага земляка Еўгена Лецка. Ёсць кнігі ў нас і пра Міндоўга, таксама мастацкія. Яшчэ сённяшнім днём для дзяцей мы ўсе ведаем, што Міхаіл Зізюк напісаў кнігу «Таямніцы гары Міндоўга». Так, калі ласка, я запрашаю яе прачытаць нават і дарослымі разам з дзецьмі. Моладзь, што сказаць пра моладзь, гэта замежныя аўтары. Фантастыка. Ім больш гэта падабаецца містыка, фантастыка ў таком плане. Ну, дарэчы, я вось і сама недавно зусім прачытала кнігу Міхася Зізюка «Таямніцы гары Міндоўга» і знайшла там цікавыя гістарычныя факты, якіх пра свой горад не ведала, і думаю, што мы калісьці ў гасцёўні сустрэнемся з Міхасём і пагаворым пра яго кнігу, а усе, хто не маюць яе, могуць у вас у бібліятэцы ўзяць. Так. А ўвогуле я ведаю, што нашы бібліятэкары вядуць вялікую краязнаўчую работу. Выдаюць нават брашуры паводле сваіх нейкіх знаходак. Раскажыце, калі ласка, пра гэты напрамак вашай работы. Ну, жывя ў Навагрудку і не вывучае яго, гэта не можа такога быць. Я заўсёды кажу, калі вы не ведаеце, што такое Наваградак, вы не ведаеце гісторыю Беларусі. Так, нашы бібліятэкары вывучаюць і вёскі навагрудскія, і сам горад. Штогод, уже на працягу 10-19 гадоў, выдаецца інфармацыйна-краязнаўчы бюлетэнь «Жывая даўніна», дзе ёсць звесткі аб вёсцы і аб архітэктурных помніках і прыродных помніках той ці іншай мясцовасці. Яшчэ штогод выдаецца такі вялікі дайджэст, які называецца «Гонар нашага краю». Гэта пра мастакоў. Мы са здзіўленнем, калі пачалі працаваць, для сябе адкрылі столькі імён навагрудскіх людзей, якія пішуць карціны. І гэта нас падштурхнула на тое, каб стварыць яшчэ інфармацыйны рэсурс, які ёсць на сайце нашай раённай бібліятэкі НОВ-ЦРБ Гродна-Бай, «Навагрудак у выяўленчым мастацтве». Гэта такі ланцужок, калі можна з дапамогай кнігі і карціны вывучыць гісторыю роднага горада. Так што я запрашаю, вось вам спалучэнне і папяровага носьбіту і электроннага. Што яшчэ тычыцца краязнаўства, то гэта, канешне же, адкрыццё ў нашай раённай бібліятэцы міні-музея, міні-макетаў «Страчаная спадчына», дзе кожны наведвальнік можа ўбачыць даваенную плошчу Навагрудка з яе крамамі, аптэкамі, гатэлямі. Мы атрымалі ад нашых жыхароў падзяку за тое, што мы стварылі такі невялікі музейчык, а яшчэ вельмі шмат водгукаў аб той недалёкай гісторыі. Бо яна тут было зусім недавно, 1921-1939 гады. Успаміны яшчэ вельмі жывыя. І гэта нас натхніла яшчэ на адну працу. Стварэнне ў бібліятэцы рэтра-фотаатэлье. Мы нават атрымалі грант на гэту вялікую справу. Наш супрацоўніца Святлана Чубрык атрымала гэты грант. І вось рэтра-фотаатэлье павінна з'явіцца ў нашай бібліятэцы дзесьці напрыканцы
гэтага года. Гучыць вельмі цікава. Рэтра-фотаатэлье. Раскажыце, калі ласка, што гэта будзе і да чаго рыхтавацца нашым гледачам, а больш за ўсё глядачкам? У нас будзе працаваць такая імправізаваная фотастудыя, куды можа зайсці кожны чалавек. Нашы жыхары, турысты будуць там фатаграфавацца, ну, так сказаць, у вопратцы таго часу. Так што змогуць стаць гаражанкамі пачатку 20-го стагоддзя. Будзе вельмі там цікава і прыемна пабыць. Ну, і, канешне, хто ж не хоча выглядзець прыгожа, нават на фотаздымках. Будзем чакаць, што да канца года скончыцца пандэмія, што ўсе змогуць спакойна, без атрыбутаў, як маска, прыходзіць і ў бібліятэку, і іншыя нашыя культурныя мясціны выглядаць на вашых фатаграфіях прывабна. Так, каб захацелось да вас прыйсці яшчэ раз. Ірына Міхайлаўна, вось яшчэ у вас вельмі такая немалая частка работы у звычайны перыяд даэпідэмічны. Гэта арганізацыя розных культурных мерапрыемстваў. Я ведаю, што і самі мы не раз былі сведкамі, як у вас праходзяць прэзентацыі кніг, лялечныя спектаклі, некія мерапрыемствы для дзетак, круглыя сталы. Раскажыце, калі ласка, падрабязней пра гэты напрамак дзейнасці. Гэта называецца сацыякультурная дзейнасць. Так, бібліятэкі ладзяць розныя мерапрыемствы, але ўсе мерапрыемствы, якія ладзяцца ў бібліятэках, яны звязаныя з кнігай. Ну, мы па-іншаму не можам. Мы павінны расказваць пра літаратуру, пра кнігу. Напрыклад, у нас вельмі цудоўныя праходзяць літаратурныя подыумы. Это калі кніга становіцца мадэлью. Канешне, з дапамогай супрацоўнікаў гэта кніга выходзіць на сцэну, і тут аб ёй ідзе такі добры аповед. Ёсць і культурна-значныя мерапрыемствы, якія, ну, мы нават не думалі, што яны могуць праходзіць у нас і што яны могуць адбыцца ў нас. Я гэта аб прэзентацыі Лаўрушаўскага Евангелія. Гэта была мара, мы толькі думалі і чулі, як можна яе ўбачыць. І то такі быў, навукоўцы расказвалі, што гэта вельмі было цяжка зрабіць, не ўсіх пускаюць туды, дзе яна захоўваецца. А сёння мы маем факсімільнае выданне гэтага Лаўрушаўскага Евангелія. Што такое факсімільнае? Гэта вельмі добрая копія. І зробленая па стандартах, каб людзі маглі ўбачыць, якім шрыфтам арыгінал надрукаваны, якія там мініяцюры. Так што кожны чалавек можа сёння паглядзець і нават, калі захоча, пачытаць, но это вельмі складана. Яшчэ ў нас ладзяцца разнастайныя конкурсы, таксама конкурсы чытальнікаў. Конкурс, напрыклад, калі мы шылі лялькі, і з гэтым арганізаваўся потым літтэатр. Наш церамок уже 5 спектаклей есть, нават можна адзін з іх паглядзець онлайн, і мы будзем працягваць гэту добрую справу. Таксама акцыі, напрыклад, акцыя «Пошук. Старая кніга», калі людзі прыносілі ў часовае захаванне ці дарылі нам свае, кажуць, фоліанты, якія ў іх захоўваліся. Ну, в асноўным гэта кнігі пачатку 20-го, канца 19-го стагоддзя. З дзецьмі гэта вялікая радасць працаваць. Яны заўсёды актыўныя. Это віктарыны, конкурсы, шматлікія якія-то інсцэніроўкі. Вельмі добра і радасна, калі, ну, я ўжо казала пра гаман, шум, і, як казалі раней у бібліятэцы, павінна быць цішыня. Ну, цішыня павінна быць там, дзе вы нешта ці вучыце, ці пішаце які-то даклад, каб вам хтосьці ўжо тут не турбаваў. А там, дзе ў дзіцячым аддзеле, калі ласка, можна глядзець, можна бегаць, можна спрачацца, можна размаўляць, можна маляваць. Сённяшнім днём у нас, напрыклад, зроблена ў чытальнай зале вялікая такая пляцоўка для дзетак у летні час, дзе вас сустрэне чароўная мышаня і ўсе кніжкі для маленькіх, год мышы, калі ласка, чытайце. Там жа будзе куточак па казкам Пушкіна. А яшчэ можна выпіць чай з
вершыкамі Чукоўскага, смухай-цакатухай. Падарунак для бібліятэкараў – гэта тое, калі на абанеменце ўжо дарослы чытач расказвае аб тым, што ён прачытаў. І тут нават можа і паспрачацца, дыскусія якая-то вядзецца, і навучыць таго ж бібліятэкара, і калі раіць чытаць чытачу, тоже вельмі вялікая польза ад гэтага ёсць. А мерапрыемстваў розных і летнія пляцоўкі, конечно, яны, яшчэ раз скажу, што яны ўсе звязаныя з літаратурай. Я так разумею, што гэты час цяперашні, калі пандэмія паўплываў на ўсе культурныя установы, на бібліятэку таксама, але чытаць людзі менш не сталі. Я думаю, як хадзілі вашы чытачы да вас, так яны і ходзяць, так? Так. Але, канешне, ўжо масавыя мерапрыемствы пакуль пайшлі ў онлайн-прастору. Раскажыце, калі ласка, пра свае онлайн-праекты, бо яны ў вас вельмі цікавыя. Хачу пачаць з таго, што на нашым сайце ёсць 2 базы дадзеных уласнай генерацыі. Гэта значыць, што мы іх самыя робім, нашы супрацоўнікі. Гэта адна база даных, якая называецца «Навагрудак у выяўленчым мастацтве», і другая база даных, якая называецца «Персаналі Навагрудскага краю», аб знакамітых дзеячах нашай Навагрудчыны. А цяпер, канешне ж, мы пашлі далей і арганізоўваем сустрэчы онлайн. Это, напрыклад, сустрэчы з пісьменнікамі. Вось уже былі 2 з Юрыем Татарынавым і з Міхаілам Зюзюком. Калі ласка, можна іх паглядзець онлайн. Яшчэ да Дня Пабеды мы прапанавалі нашым і чытачам, і наогул усім, хто знае нашу бібліятэку, хто ведае пра наш сайт, паўдзельнічаць у такім мерапрыемстве, як чытанне вершаў пра вайну. І яно адбылося вельмі так урачыста, і з гонарам людзі чыталі вершы пра вайну. Яшчэ на нашым сайце ёсць цэлая рубрыка, якая называецца «Тэсты онлайн». Тоже, калі ласка, вы можаце зайсці і пагадаць віктарыны, красфорды. Яны лёгкія, яны цікавыя. Іх таксама мы рэкламуем і ў сацыяльных сетках. Дарэчы, я хочу сказаць, што не толькі сайт раённай бібліятэкі цікавы, а ёсць яшчэ і сайт бібліятэкі сямейнага чытання і сайт нашага дзіцячага аддзела раённай бібліятэкі. Так што на любы густ звяртайцеся, вам будзе цікава. Дзякуй, Ірына Міхайлаўна. Мне вельмі хочацца, каб і надалей бібліятэка заставалася не толькі храмам кнігі, але і захавальнікам культурнага коду нашай бацькаўшчыны, каб да вас прыходзіла больш чытачоў, асабліва юных чытачоў, каб вашыя мерапрыемствы былі заўсёды запатрабаваныя і каб мы з вамі сустракаліся часцей, калі гэта ўжо будзе можна рабіць у людных месцах нейкіх і на пляцоўках нашых летніх, і у вас у памяшканні. Поспехаў вам, вашаму калектыву і працвітання ўсім вашым цікавым праектам.